У Беларусі ўсяго па два, то і грамніцы ў нас адзначаюць двойчы. Каталікі 2 лютага, а праваслаўныя 15. І вось на Гарадзеншчыне, там, дзе ёсць і аднаго і другога веравыпавядання людзі, кажуць, што паміж 2 грамніцамі нельга снаваць кросны. Інакш ваўкі будуць снаваць па вёсцы. Вось такая наша гарадзенская прыкмета. Яшчэ на грамніцы варожаць аб надвор'і, аб тым, якое будзе лета. Кажуць, калі на грамніцы напіўся певень вадзіцы, то на Юр'я вол пад'есць травіцы. Як бы гэта добра. Але з іншага боку кажуць яшчэ і так. Калі на грамніцы адліга, то ўраджаю будзе фіга. Вось так, трава вясною вырасце, але летам, мабыць, будзе не вельмі ураджайным. Ну, а яшчэ грамніцы, гэта, конечно, свята агню, бо вельмі важны сімвал гэтага свята, грамнічная свечка. Яе маглі пакінуць у хаце на покусе, яна лічылася абаронаю хаты. Яе маглі пакінуць у хляве, каб яна абараняла жывёлаў. Маглі падкурваць валасы крыж-накрыж дзецям ці поўсць на скаціне, таксама, каб іх абараніць. Ну і нават нябожчыку ў рукі маглі даваць грамнічную свечку. А летам, калі моцныя навальніцы, то грамнічную свечку запальвалі ў хаце, каб маланка не патрапіла ў хату.